Абмяркуем вынікі нашых калегаў з беларускага расследавальніцкага цэнтру, бо ён сумесна з Deutsche Welle і OCCRP апублікавалі расследаванне пра знікненне былога беларускага чыноўніка і дэмакратычнага палітыка Анатоля Котава. Журналісты сцвярджаюць, летась у жніўні Котаў быў фактычна перададзены расійскім спецслужбам падчас загадкавай паездкі на яхце ля ўзбярэжжа Абхазіі. Сярод фігурантаў расследавання людзі, звязаныя з беларускімі і расійскімі сілавымі структурамі, зброевым бізнесам і ветэранамі спецслужбаў. Паводле журналістаў, гэта была не выпадковасць, а загадзя спланаваная аперацыя. Сёння, 18 чэрвеня, Анатолію Котаву спаўняецца 46 гадоў. Амаль праз 10 месяцаў пасля ягонага знікнення блізкія ўсё яшчэ не ведаюць, дзе ён цяпер і ці ён жывы ўвогуле. Так, як мы анансавалі, Станіслаў Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру, далучаецца да нас, каб внесці яснасць, напэўна, у тыя пытанні, якія ў аўдыторыі ў нас узніклі па выніках расследавання. Вечар добры, гаспадар Станіслаў. Добрый вечер. Па-першае, віншую з выдатным грунтоўнай працай расследавальніцкай. Бадай, што так вось наўскідку, на мою думку, за апошнія гады гэта бадай самае грунтоўнае і важнае расследаванне. Ще раз віншую, калегі. Ну і у вас... Дякую, у вас вялікая доўгая праца. Мы пачалі расследаваць практычна адразу, як ён знік, і практычна бесперапынна ішла інтэнсіўная праца да учарашняга дня. Так, але вось нашу размову я прапанаваў бы пачаць ад канца вашага расследавання. На сённяшні дзень мы апублікавалі ўсё тое, што лічым магчымым давесці на гэты момант, а менавіта тое, што ён сапраўды быў перададзены, як вы ўжо сказалі, расійскім спецслужбам, памежнікам ФСБ у водах непрызнанай рэспублікі Абхазія пад выглядам таго, што ён нібыта напаў на іншых пасажыраў яхты, што знаёмыя Анатолія Котава лічаць у адзін голас немагчымым, бо гэта быў не такога складу чалавек, кар'ерны дыпламат, што наводзіць на адпаведныя думкі, што адна з версій на карысць таго, што гэта было спланаванае выкраданне. Значыць, расійскія ўлады не прызнаюць, што яны яго прымалі, што ён знаходзіцца ў іхных руках, беларускія ўлады таксама. Так што версіі могуць быць самыя розныя, што з ім адбылося. Тое, што расійскія ўлады все ж таки яго прымалі, робяць больш складаным, напрыклад, забойства. Але сярод іншага Ачынчыра, той порт, адкуль выехаў кацер, які забраў яго, там непадалёку знаходзіцца вялікі ўчастак зямлі, які належыць Віктару Шэйману, дзе нічога не пабудавана, але калі уяўляць сабе найгоршую версію, дзе можна закапаць труп. Калі гэты ўчастак належыць Шэйману, то можна сцвярджаць, што ніткі расследавання вядуць і да беларускіх спецслужбаў, ці гэта так? Вынікі расследавання ў любым выпадку вядуць да беларускіх спецслужбаў перадусім, таму што, значыць, беларус, які ўдзельнічаў у падрыхтоўцы, а таксама абодва расейцы, а таксама яхта, так ці інакш, нітачкі ад іх, ад кагосьці прамыя, ад кагосьці больш ускосныя, вядуць да такога набіраючага вагу гульца у гандлі зброяй Юрий Серых, які ёсць ветэранам КДБ і аператыўна-аналітычнага цэнтра пры Лукашэнку. У ягонай кампаніі працуюць мноства іншых ветэранаў спецслужбаў беларускіх, і менавіта да іх вядзе пераважная бальшыня нітачак. Адзіная, ад каго не вядзе наўпроставая нітачка да Юрия Серых, гэта Кахіра Іналава, это жанчына, якая меркавана выдавала сябе за такую добрую фею і з вялікімі знаёмствамі ў свеце вялікіх грошай в Арабскіх Эміратах. Это магло быць тое, на што заманілі Котава, таму што адначасова да яго, калі ён з ёй пазнаёміўся і калі пачаў распавядаць, што яго з'явіліся вялікія магчымасці ў Арабскіх Эміратах, да яго пачалі звяртацца, да яго звярнуліся раптам выпадкова з Беларусі з пытаннем, ці ў цябе выпадкова няма кантактаў у Эміратах, з намёкам на тое, каб ён іх звёў і зрабіў на гэтым камісію. І Котаў інтэнсіўна працаваў
над гэтай магчымай сделкай, перыядычна паведамляла аб тым, што ёсць нейкія зрухі, і паводле логікі падзей прыблізна на гэты час і магла прыпасці кульмінацыя гэтай сделкі. А сделка была з Беларусі, да яго звярнуліся, сказалі, што ёсць расейцы, якія хочуць выводзіць у Арабскія Эміраты грошы ад гульнявога бізнеса і гатовы, адпаведна, заплаціць за кантакты в Арабскіх Эміратах, які дапамогуць это ажыццявіць, таму што у сувязі з гульнявым бізнесам там у Арабскіх Эміратах і складанасці патрэбныя адмысловыя дазволы, якія вымагаюць высокіх кантактаў. То бок усё ж выглядае на тое, што яго выманілі пад выглядам бізнес-інтарэсаў. Гэта не была інсцэніроўка дзеля вываду агентаў, зробленая беларускімі і расійскімі спецслужбамі. А як такім чынам тады Котаў сеў на гэтую яхту, ці ўвогуле ён здаваў сабе справы, што ён плыве ў Сочы першапачаткова, бо быў у міжнародным вышуку? Значыць, у нас няма 100% пацверджанняў на тое, ці ён усведамляў, куды паплыве, што яны ўвогуле некуды паплывуць, ці не. Ёсць сведчанні таго, што ён мог не усведамляць гэтага, бо, па сутнасці, ён калі выйшаў і прайшоў пашпартны кантроль, это не значыць, што ён збіраўся кудысь ехаць. Это магло азначаць, што яхта прыехала з замежнымі пасажырамі, якія не прайшлі мытны кантроль, каб зайсці да іх на борт, на эту яхту на вячэру, напрыклад, то трэба было яму прайсці мытны кантроль, памежны кантроль, нават калі бы ён і не збіраўся з'язджаць. Таксама мы можам сказаць, што некалькі сведчанняў сыходзяцца на тым, што ён быў па той ці іншай прычыне ў непрытомнасці, калі яны пад'ехалі да Абхазскага берага. Значыць, хтосьці кажа, што хто абараняе там адну версію. Кахіра кажа, што ён, значыць, напіўся і спаў. Іншыя крыніцы, значыць, кажуць, што ён мог быць непрытомным па іншай прычыне. Наконт таго таксама, што гэта мог быць вывад агента, тут я скажу, што тая версія, якую я апісваю з упорам на бізнес, это тая версія, якая, на маю асабістую думку, дае найвялікшая колькасць тлумачэнняў і, в прынцыпе, не пакідае такіх неяснасцяў, бо астатнія версіі, але это не значыць, што яна адзіная, слушная, бо іншыя версіі таксама, але іншыя версіі пакідаюць пытанне. Як, напрыклад, калі гэта быў вывад агента, то і калі дапусціць, што тыя, хто гэта рабіў, адмыслова разлічвалі на тое, што журналісты дакапаюцца, па-перша, малаверагодна, таму што яны старанна замяталі сліды, і не было абсалютна відавочна, што журналісты змогуць да гэтага дакапацца, але нават калі б яны сабе так уяўлялі, то яны там засвяцілі невядомую раней істотную інфраструктуру па гандлі зброі. Тое, што, напрыклад, новае ў нас мімаходзь, там з'явілася, што Белтэхэкспарт, напрыклад, калі прадаваў зброю в іншым краінам на Блізкім Усходзе, што ён аплату атрымліваў на эту фірму Нордгруп, кіпрскую, звязаную з Юріем Серых. Эміратскую структуру яны засвяцілі, яхту засвяцілі, которая з высокай верагоднасцю належыць зараз Юрію Серых. Таму нейкі атрымаўся вельмі дарагая аперацыя. І, дарэчы, тое, што яны ўвогуле задзейнічалі гэтую інфраструктуру у мэтах выкрадання Котава, замест того, каб задзейнічаць тых, хто не выведзе на бізнес, які ім далей трэба працягваць па продажу ўзбраення, і который можа цяпер быць закрануты санкцыямі. Можа сведчыць на тое, як адна з версій, што гэты Юрий Серых, як такая вырастаючая зорка в беларускім, значыць, збройным бізнесе, вырашыў сабе зрабіць ачкоў, прынесшы, значыць, у якасці трафея сваім шэфам узроўню Віктора Шэймана ці Лукашэнкі, прыцягнуць да сябе ўвагу тым, каб выманіць гэтага свайго знаёмага Котава. І, як я ўжо сказаў, адна з версій, якая сходзіць з нашых сведчанняў, магла быць тым, што ён адной рукой невядомай Котаву, не будучы вядомай Котаву, што это ягоны знаёмы Серых робіць, адной рукой прапанаваў яму, значыць, магчымасці, другой рукой выказаў попыт на гэтыя магчымасці, і трэцяй рукой зарганізаваў гэтую ўласную сустрэчу, на якой ён быў выкрадзены.
То бок трэцяя версія это камерцыйны разлік, звядзенне рахункаў па камерцыйных нейкіх разліках. Нет, третья версия это то, что Серых для того, каб набрать себе очко в белорусском истеблишменте, мог ажыццявіць спецоперацию и выкрасці Котова, здаць яго беларускім спецслужбам, каб заслужыць увагу, напрыклад, Александра Лукашэнкі, потому что в дзейнасць Котова яна была ў высокай ступені засяроджаная на дзейнасці спартовага функцыянера, у тым ліку як в Беларусі, так і пасля гэтага ў эміграцыі. І ён сярод іншага таксама граў ролю ў тым, што былі накладзеныя санкцыі на беларускіх спартоўцаў, тых, якія выступалі ў падтрымку, санкцыі за удзел Беларусі ў нападзе на Украіну і за рэпрэсію супраць іншых спартоўцаў, якія ў свой час падтрымлівалі пратэст. Так, гэта зразумеў, хоць яшчэ застаюцца, так, бо тут пытанні канкрэтных матываў, так, чаму канкрэтна ён сеў на эту яхту, ці гэта сапраўды быў, вось, як вашая версія, што нібыта яму здзелку некую падрыхтавалі, так, нейкая камерцыйная, ці гэта тут нейкая роля гэтай жанчыны была, так, спецыяльна, але самае важнае, каб ён туды трапіў, было відаць, так, на гэтую яхту, якая б і ўжо дала магчымасць здзейсніць гэтае выкраданне. Я так хутка скарачаю, таму што ўсё-такі хочу пераскочыць напрыканцы нашай размовы на іншую гучную справу. За год вось вам удалося зрабіць гэтае грунтоўнае расследаванне па Котаву, хаця яшчэ так мы канца гэтай гісторыі не ведаем, не маем. А вось у чым затык, так сказаць, гісторыі са знікненнем Анжэлікі Мельнікавай, што расследавальнікі, вашыя калегі дагэтуль не могуць пахваліцца такімі вынікамі. В расследаванні пра Анжэліку Мельнікаву, уласна, это быў беларускі расследавацкі цэнтр, які знайшоў яе палёт з гэтым шпіёнам, і, значыць, інсайдер гэтага шпіёна паказаў сваім суразмоўцам з папярэдняга іхнага артыкула пра сувязі Анжэлікі Мельнікавай, который быў заснаваны на пытанні і яе знаёмых, і і далей, як і з Котавым, губляюцца сляды там, дзе яны перастаюць пакідаць за сабой папяровыя сляды у выглядзе нейкіх паездак, грашовых пераводаў ці нейкіх вядомых нам перапісак. Таму далей, магчыма, будзе залежыць ад удачы, а часам гэта проста справа велізарная, яшчэ раз падкрэслю, значыць, мяне на пачатку назвалі аўтарам, тут трэба удакладніць, што это вялікі аўтарскі калектыў, значыць, у БРЦ, а таксама партнёраў, якія проста дзень за днём пералапачвалі дзесяткі, сотні розных версій, розных сведчанняў, 90% з якіх не вялі нікуды, 10% якіх па крупіцах, значыць, у выніку складаліся ў нейкую карціну. Таму гэта справа далейшай метадычнай працы па адсочванні тых сігналаў, якія з'явяцца, калі ўрэшце яны з'явяцца. І таксама мы разлічваем, вядома, на крыніцы, на дапамогу ў гэтай справе людзей. Калі для вас это бяспечна, вы можете на сайце belarusfiles.org знайсці наши контакты па бяспечным перадаванні нам інфармацыі. І таксама хацела б спытацца наконт таго, што нядаўна у Інстаграме нібыта аднавіўся аккаунт Анатоля Котова у Тэлеграме, і праз некаторы час, праз некалькі хвілінаў знік. Ці маеце нейкія думкі, што гэта магло быць? Ці будзеце спрабаваць расследаваць гэтую сітуацыю? Ужо этот Тэлеграм належыць іншаму чалавеку у Польшчы, які не мае дачынення.